Вітаем! Гэта 2 на 2 на тэлеканале Белсат. Я Павел Мажэйка, мой калега Дмітрый Гурневич. Працуем для вас бліжэйшыя паўгадзіны. Я вітаю ў нашай студыі сённяшніх гасцей. Зенон Пазняк, вітаем вас. І Олег Трусаў, кіраўнік старшыня таварыства беларускай мовы. Нема ж да канца драматычным падзеям ва ўкраіне. Хочаш, не хочаш, Беларусь таксама ўцягнутая ў гэтую вайну. А сёння мы хочам пагаварыць пра то, якія высновы павінна зрабіць з гэтых падзей беларускі народ, беларускія эліты і нават беларуская ўлада. Спадарства, зараз мы вернемся да нашай гутаркі. Спачатку сюжэт, які ўвядзе нас у тэматыку нашай размовы. Калі ласка. Раз'юшаны мядзведь, нацыя, якая звар'яцела, дзяржава, што паставіла пад сумнеў міжнародную сістэму бяспекі, такія акрэсленні апошнім часам гучаць у бок Расіі. Наш галоўны вайсковы і палітычны саюзнік вярнуў у Еўропу непакой, страх і небяспеку вайны. Эканамічная ды энергетычная залежнасць ад Масквы змушае Беларусь трымацца курса гэтак званага старэйшага брата, які намагаецца аднавіць свае тэрытарыяльныя ўплывы на землях, што належалі да рэвалюцыйнай Расіі. Гэтыя палітычныя амбіцыі хаваюцца за шчытом рускага міра, які, на думку Крамля, знаходзіцца пад пагрозай ліберальных ідэй з Европы. Насамрэч, Пуцін паводзіць сябе як лідар тыповай метраполіі, што бароніць свае каланіяльныя інтарэсы. Менск у гэтай сітуацыі спрабуе супраціўляцца, паказваць сваю самастойнасць, а Лукашенка верціцца як вуш на маскоўскай патэльні, каб даказаць сваю лаяльнасць. І, крытыкуючы Маскву, стараецца не перагібаць палку, дэкларуючы вечную любоў да Расіі матушкі. Тым часам 60% беларусаў, што сталі ахвярай расійскай прапаганды, пазітыўна ацэньваюць анексію Крыму, але пры гэтым большасць грамадзянаў нашай краіны са страхам у вачах назіраюць за вайной на ўкраінскім Донбасе. Але хвалявацца нам у гэтай сітуацыі не выпадае, бо Владзімір Пуцін, што распаліў вайну на ўсходзе ўкраіны, не ўспрымаецца ў Беларусі як ваяўнічы параноік, што з мячом схаваным за спінай пайшоў на братоў славянаў. Міфічны вораг жыве на захадзе, дзень у дзень тлумачыць нам расійскі прапагандысцкі рупар. Расійская мова і пуцінскія вайсковыя базы на тэрыторыі нашай краіны – вось што яднае нашчадкаў савецкага мінулага, кажуць нам расійскія гебельсы з тэлеканалаў. Самае сумнае ва ўсім гэтым, што беларускі палітык нумар 1 не ў стане абараніць нас ад гэтых імперскіх клішэ, ды і навошта, магчыма, кажа ён сабе. Лаяльная расійскаму рэжыму Беларусь – гэта галоўная перадумова палітычнага даўгалецця Александра Лукашэнкі. Шановныя госці, спадар Олег, першае пытанне будзе да вас. У гэтай всей сітуацыі, якая сёння пануе на ўкраіне, такую невымерную важнасць набывае пытанне, а што ж Беларусь, што нас чакае, у якім кірунку зараз ідзе наша краіна ў сувязі з гэтымі падзеямі на ўкраіне? Трэба сказаць, што ўпершыню за годы кіравання вядомага нам чалавека Беларусь спрабуе ісці ў нейкім сваім накірунку, не ў фарватары з Расіяй. Хаваецца ў бульбу, там мяняе нейкія акцэнты, і гэта ўжо добра. Ты славуты трэці шлях? Так, нейкі мацае свой трэці шлях. А это чаму? Таму што все-таки 23 гады незалежнасці пустую не прайшлі, новае пакаленне, новыя людзі, і беларусы ісці ваяваць расійскае войска не хочуць. Таму упершыню наша краіна пачала неяк па-іншаму сябе паводзіць. То есть нейкі трэці шлях. Таму еўрапейцы сюды пачалі прыязджаць. То есть, конечно, гэта ўсё такое яшчэ размытае, но ўжо не тое, што было да ўкраіны. Але гэта значыць, што вы, прынамсі, у сітуацыі з Украінай вы пазітыўна ацэньваеце дзеянні сённяшняй улады? У нейкай ступені, маленькай ступені, не цалкам. Але сам факт, што яны, як кажуць, не пасылаюць наш АМАП у Донбас, то это ўжо добра. Спадар Зенон, вы думаеце, што сапраўды ёсць нейкае балансаванне Беларусі ў гэтай вайне Украіны з Расіяй, ці ўсё ж такі нейкі бок, де Беларусь заняла? Афіцыйна, мы кажам, прынамсі. Безумоўна, гэты бок заняты даўно, гэта бок Расіі, бок Пуціна. Падабаецца гэта рэжыму ці не падабаецца, але ён зрабіць нічога не можа. Таму што яны зробяць усё, што скажа Масква. І гэтае імкненне неяк выйсці з-пад гэтага ўплыву, каб захаваць неяк сваю ўладу, яны назіраюцца. З боку Масквы практычна няма ніякіх супярэчнасцяў, гавары, што хочаш. Але ўсё ж такі імкненне ёсць выйсці з-пад... Імкнення дзяржаўнага няма. Ёсць імкненне чалавека нейкім чынам не утрымацца ва ўладзе. Таму што ён ведае, што яго можа чакаць той самы лёс, як і Януковіча, і не абавязкова знутры, а менавіта адтуль, ад таго сюзерэна, якому ён падпарадкоўваецца. Таму гэта ўсё віхлянні і кіданні ў бакі чалавека, які ўсе гэтыя 20 гадоў гэтым толькі і займаецца, каб захаваць сваю ўладу. Там, дзе гэта супадае з
інтарэсам суверэнітэту, там прапаганда стараецца паказаць, што вось гэта чалавек, які абараняе суверэнітэт. На самой справе ён абараняе сваю ладу і сваю перспектыву. І калі дзеля гэтай улады, дзеля этой перспектывы трэба пакласці суверэнітэт, увесь беларускі народ, культуру ён пакладзе. Мы добра ведаем яго псіхалогію. Але гэта атрымліваецца палітыка такога, ну я не ведаю, аднаго дня, ці сапраўды, як это кажуць, пасля мяне хоць потоп, так атрымліваецца. Не важна, што будзе далей з краінай, так? Бо хочам не хочам, але Лукашенко сёння, як бы там ні было, ён знітаваны сёння з лёсам Беларусі. Мы мусім таксама пра гэта казаць. Справа ў тым, што і Сталін быў знітаваны з лёсам Расіі, і фюрер быў так знітаваны з лёсам Нямецчыны, што это вызначыла іх лёс на 60 гадоў наперад, на 70. Всякі дыктатар, які займае поўнасцю уладу, які валодае лёсамі людзей, то, конечно, ён знітаваны, але якога кшталту гэта знітаванасць? Да чого не вядзе? Тут няма самастойнай палітыкі дзяржаўнай, тут ёсць палітыка аднаго чалавека і групы людзей, якая яму падпарадкоўваецца, каб выжыць у гэтых умовах, таму што ён адчувае, яго інтуіцыя ёсць, это праўда. Ён адчувае, што пасля Украіны, а можа быць і адначасна, будзе сітуацыя з Беларусяй. І ён адчувае, як гэта можа быць. Тым больш, што руская прапаганда перад усякімі выбарамі сёння палохаюць яго, што будзе замена, ўжо будуць чалавека ставіць. Прапаганда эта расійская нам сапраўды здолела шмат крыўды і нарабіць у галовах беларусаў. Бо у нас пытанне, можа, падумалі это пытанне, наколькі моцна не паўплывалі. Ці асабліва не складана было гэта зрабіць? Не, тут ситуация такая, что все залежыць у самасвядомасці народа, этноса. І ідэалагічная вайна супраць этноса пачалася яшчэ ў часы Рэчы Паспалітай, надоўжыцца больш чым 300 гадоў, калі гісторыю вспомнім. І, дарэчы, ну, што добра пра нас сведчыць, бо за 300 гадоў мы, як бы там ні было, але дамагліся незалежнасці. Да, і вось тут што атрымаецца, што беларуская нацыя, ну, одна из самых таких у свеце нацый, якая можа выжыць у любых умовах. Это добра ці... Это цудоўна, бо каб не выжылі, мы тут не сядзелі б. Да. Дзе тыя таўры, як пісаў Караткевіч? Крым ёсць, а таўраў няма. А мы ёсць, і мы будзем, і мы пераможам, этом я не сумняваюсь. Тым больш, што пачатак мадэрновай нацыі, першы беларус палітычны, это Каліноўскі. 150 гадоў прайшло назад, а калі верыць Гумілёву, расійскому ідэолагу, для новай нацыі трэба 180. Але пытанне, у які бок зараз усё это ідзе? Ўсё ж такі падзеі там трагічныя, драматычныя. Мы у нейкім сэнсе як бы назіральнікам на назе Беларусь, але ў пэўным сэнсе ўсё ж такі удзельнічаем. Прымаем, беларусы воююць, на жаль. Воююць на двух баках. На двух баках. Удзельнічаем. Але ў любым выпадку, як я лічу, як гісторык, што ўсё ж такі ў часткі людзей абыякавых паступова з вачэй гэта плёнка спадае. І калі я размаўляю з чалавекам, які хваліцца, што Крым наш, а я пытаю, прыйдзе Расія, а твой унук пойдзе ў расійскае войска. Не хачу, каб ён шоў на вайну. Ну і калі можна прадоўжыць, то я хацеў бы акцэнтаваць некаторую вашу увагу на тым, што ўсё ж такі адбываецца. Бо тут не абыдзешся без нейкіх трошкі тэарэтычных такіх меркаванняў, бо яны даюць парадыгму з'явы, што ёсць, што мы перажываем, які перыяд. Бо перамены адбыліся настолькі хутка, што людская сведомасць не паспявае з гэтымі пераменамі. Яны не могуць успрымаць новую рэчаіснасць, якая кардынальна перамянілася. Дык вот, адбылося што? Адбыўся крах сістэмы бяспекі, якая выпрацавана была пасля вайны. Яе больш не існуе. Ніякіх пагадненняў, ніякія там мемарандумы, якія прымались, нічога. Гэта нічога не існуе. Пачалася такая самая палітыка, якая была ў 30-х гадах у часы Сталіна і Гітлера. Гэта самая палітыка. Гэта адзін момант. Другі момант, што паявілася класічная фашысцкая канцэпцыя «русский мир». Это класічная фашысцкая канцэпцыя, яна ў пэўнай ступені клон з гітлерскай канцэпцыі жыццёвай прасторы. Lebensraum. Так.
Дакладна. І таксама, калі там расавае там тлумачэнне, то тут генацид рускай душы і гэтак далей. Вот это маргінальныя, так сказаць, з'явы, яны пра гэта гавораць. І фашызм заўсёды не напіраўся на навуку ніколі. І напіраліся на містыку, і напіралі на якіх намужных, так як і Гітлер, які і Путін, які Сталін, і Мусаліні, і нават як Лукашенко, які перпетуум мобіль рабіў. Добра, але калі... Дык я закончу. Я толькі удакладню на секундачку. Калі ўжо мы як бы в тэорыі больш... Чаму, на ваш погляд, Расія сённяшняя выбрала не шлях узбагачэння, кантактаў узаемных з Еўропай, з усім светам, цывілізаванасць в пэўным сэнсе, а выбірае вось гэту тэорыю палітыку рускага міра і што ў выніку азначае фактычна сталую вайну? Я якраз пра гэта скажу, але спачатку што адбылося ў свеце? Крах канцэпцыі бяспекі, другое, появілася ідэалогія, канцэпцыя рускага міра фашысцкая, якую ўзяла на ўзбраенне імперія. І трэцяе, пачалася вайна за перадзел света. Геапалітычная вайна за перадзел света. Таму што вайна ідзе ўвесь час эканамічная, анталагічная, яна ідзе ўвесь час, яна ішла. Паміж кім і кім? Паміж Расіяй і ўсім светам. Паміж Расіяй і ўсім светам. Таму што гэта пачалося яшчэ з Грузіі. Але тады ніхто не заўважыў, не заўважылі, таму што не хацелі это заўважыць. Не хацелі, каму трэба это заўважыць. Тады, скажем, такую вайну інфармацыйную. Цяпер выказаныя, як артыкулявана, ясныя пазіцыі, дакладныя. Прытым ён не стрымліваецца, гаворыць нават такія рэчы, якія Гітлер не гаварыў, што за 2 гадзіны я возьму Рыгу, Варшаву і так далей. Гэта, конечно, лухта, зразумела, але палітык не гаворыць. Мінск не называе. Так, Мінск ўжо ўзяў. Таму вот гэты момант вельмі важны, што адбылося ў свеце, і людзі яшчэ не паспяваюць это зразумець. Яны не разумеюць, што адбываецца на ўкраіне. Яны не разумеюць вот гэтай прапаганды. І гэта істотна. І другое. Ну, я так коротенько скажу, что гісторыя, якая даследуе вайну, яна мае шмат відаў вайны, там падвіды і так далей. Я падзяліў бы на 3 асноўныя віды. Гэта геапалітычная вайна, гэта эканамічная і анталагічная, это на ўзроўні культуры. І ёсць метады вайны. Гэта агрэсія, фронтальная агрэсія, гэта унутраная акупацыя і гэта гібридная вайна. От што адбываецца зараз? Зараз Расія, маючы ўжо гэтую ідэалогію агрэсіўную фашыстоўскую, яна уступіла на шлях геапалітычнай вайны, збройнай. Гэта вельмі істотна, таму што гэта ўжо не вернецца, яно ўжо пойдзе далей. Яно пойдзе, і таму мы можам прагназаваць. Пытанне вялікае, што ў гэтай сітуацыі, якое будзе месца Беларусі? Мы краіна невялікая, у параўнанні, скажам, з Расіяй ці з Украінай. Спадар Олег, што ў гэтай сітуацыі, як будзе выглядаць месца Беларусі? Лічучы, што мы залежны, що такі Лукашенко цалкам залежны. Разумееце, вот на маю пункту гледжання, што нам трэба зараз все зрабіць, каб вайна не прыйшла на нашу тэрыторыю узброеная. Бо па ліках навукоўцаў, каб наша мадэрновая беларуская нацыя канчаткова перамагла, нам трэба яшчэ гадоў 20-30. І нам надо гэтыя 20-30 гадоў прожыць без вайны. Але вы разумееце, што гэта азначае, это азначае, што мы павінны аддаць, па вялікім рахунку, аддаць сваю незалежнасць. Не, суверэнітэт то ўжо фактычна аддалі. Справа ў тым, што... Трэба пагаджацца, калі побач са сусед, які ваюе, які ўжывае, удзельнічае ў этой гібриднай, вядзе гібридную вайну. Атрымліваецца так, што альбо ты пагаджаешся з ім і ідзеш па фарватары яго палітыкі, альбо ваюеш з ім, так атрымліваецца? Не абавязкова. Тут ёсць розныя ў гісторыі прыклады, калі былі такія прыклады. Ну, напрыклад, Літва. Далёка хадзіць не трэба. Літва в Советский Союз ушла маленькая, а вышла великая. Без войны. На 1/3 павялічыла тэрыторыю. Вось прыклад, як маленькі народ, які мае што праблема не вырашыцца па вялікім рахунку, самасвядомасць, Расія заўсёды будзе каля нас, і гэта не вырашыцца. А можа і не будзе. Дарэчы, многія расійскія аналітыкі кажуць, што вайна ў Крыме канец Расіі. Пачытайце, ад Быкоўскага да Неўзорава. Яны кажуць, авантюра. Ну гэта меркаванне толькі аналітыка. І самае галоўнае, не выключана, калі будзе нармальная палітыка, к нам прыйдзе і Брянск, і Псков, і Смоленск, яны гэта хочуць. Вот што можа быць. Давайте так. Я хацеў бы продолжить твоё пытанне, бо яно істотнае. Якраз у корень. Што будзе і што нам рабіць? Конечно, правильно, што нам бы пажадана было пазбегнуць і так далей, але гэта не ўдасца. Што б мы не хацелі, это добрае пажаданне. Правілы дыктуе Расія.
і не толькі нам, усей Еўропе, і в тым ліку Амерыцы. Не трэба недацэньваць ні гэтую палітыку, ні іхні патэнцыял, ні іхныя магчымасці. Слабасць Захаду неверагодная зараз, і Амерыкі. У прынцыпе, яны могуць выйграць і канвенцыянальную вайну зараз звычайным узбраеннем, тым больш ядерную. То бок за 2 тыдні возьмуць. Плюс вайна, агрэсія, ненавість у крыві сонечнай Росіі. І аргументы, я тут не хачу ўжо на мала часу, я б мог прывесці аргументы, якія. Да гэтай палітыкі Пуціна трэба адносіцца вельмі сур'ёзна. І не думаць, што тут Расія разваліцца, распадзецца, нічого не будзе. Это тое самае, як еўрапейцы думаюць, што эканамічныя цяжкасці ўзнікнуць такія, што рускі народ паўстане, гэтак далей. Ніколі ў жыцці ён не паўставаў. Супраць уласнага кіраўніцтва і не паўстане. Это зусім не той народ, не тая ментальнасць, не тая сітуацыя, і мы гэта цудоўна ведаем. І тая група, якая кіруе ў Расіі, таксама цудоўна гэта ведае. На жаль, аналіз паказвае, што мы не зможам, як бы мы ни стараліся, мы не зможам пазбегнуць таго, што будзе рабіць Расія. А Расія абавязкова Беларусь забярэ. Калі Захад нічого не будзе, а нічого не будзе рабіць Захад. Бліжэйшыя 2 гады нічого не будзе рабіць, ён не можа нічого рабіць. І у выніку мы не зможам пазбегнуць вайны. Якая яна будзе? Ці яна будзе збройная, ці яна будзе з зялёнымі чалавечкамі, ці яна будзе шляхам проста палітычнага перавароту, пастаноўлі новага чалавека, бо узнікне такое пытанне, калі трэба ты балкон забраць. Это калі вот забарэцца Беларусь зараз, это велізарнейшая перамога будзе Пуціна. Всё, Захад стане на калені. І яны могуць на это пайсці. І гэта рыхтуецца. Это рыхтуецца, ну, наколькі я ведаю. Значыцца, што можа Беларусь супрацьпаставіць? Калі будзе супрацьстаўляць, абы не было вайны, гэта канец. Это лозунг, які не павінен быць. Это пайшло ад пацыфізму пасля Першай сусветнай вайны. Ты пацыфізм давёў да таго, што Еўропа стала безабаронная, у мазгах безабаронная. Не разумеюць, як не разумелі Гітлера, хацелі ўлагодзіць дыктатара, так не разумеюць Пуціна. І гэтыя рэшткі этого пацыфізму, яны выяўляюцца зараз ва ўсей Еўропе, у тым ліку ў нас. Але калі вораг ідзе, той, хто не супраціўляецца, той церпіць паражэнне. Гэта будзе анексія па волі народа. Яны так зробяць прапаганда. Як толькі будзе супраціўленне, хай яно будзе невялікае, невялікі груп, яно будзе збройнае, пачнуць страляць, пачнуць змагацца за незалежнасць, хай сабе это будзе невяліка, но потым будзе павялічыцца. Па-першае, гэта будзе прыклад для другіх людзей, што яны супраціўляюцца. Гэта для міжнароднай супольнасці, што было супраціўленне, і нават калі паражэнне будзе, то на будучыню, бо это будзе трагічнае паражэнне, на будучыні ёсць аснова для незалежнасці. Дарэчы, пытанне сведчыць пра тое, што большасць беларусаў гатовая. Давайте працягнем думку, спадар Олег, паглядзім на пытанне. Тое самае, як пра што наша сённяшняя тэма, які высновы з украінскіх падзеяў. Так, давайте секундочку, паглядзім на пытанне, што думаюць пра гэта людзі. Наш калега Алесь Кіркевіч задаў пытанне гэта, і пасля вашего докладника. Кажуть, дурны вучыцца на сваіх памылках, а разумны на памылках суседа. Ці могуць беларусы вучыцца на памылках сваіх суседзяў? Давайте спраўдзім. Добрый дзень, кароткае пытанне. Як вы думаеце, ці можа Беларусь вынесці нейкія урокі з тых падзей, якія зараз адбываюцца в Украіне? Можем уроки, конечно. Какие? Треба жить мирно, да, и чтобы войны не было. У нас, я думаю, такое не будет, что как на Украине подейдут. Тут обстановка стабильная, поэтому наш народ как-то более сплоченный, я думаю, до этого не дойдет. Ой, что вам сказать. Мне кажется, что уроки можно сделать. Но, в принципе, в Беларуси такого никогда не было и не будет, я думаю. У нас люди спокойные, президент у нас очень хороший, мы рады ему. Ну и, в общем, я думаю, у нас все будет хорошо. В общем, надо придерживаться того, чтобы все было нормально в стране. Жить со всеми народами в мире и в спокойствии. А чому так відбулося в Україні? Чи може подобне відбутися в Білорусі, як ви думаєте? Нет, в Беларуси, мне кажется, нет. А вот то, что в Украине, вы знаете, там как-то всю жизнь Запад с Востоком не дружил. Не дружил. Потому что я сама с Украины, поэтому я знаю. Не знаю, отставить свою независимость тоже от России. Ну, я, допустим, я не поддерживаю политику России в данном случае. То есть мне кажется, что Россия по отношению к Украине выступает как агрессор. Ну, это мое личное мнение, потому что у меня там родственники, у меня там отец, у меня там семья в Донецке. Ну, я так считаю.
более активные люди могут, допустим, устраивать какие-нибудь акции, там, ходить с плакатами. То есть они могут говорить об этом. Люди должны говорить о том, что их беспокоит, что они не хотят войн. То есть... Ну, какие-то уроки, конечно, может вынести для себя Беларусь. По крайней мере, что такого не должно происходить. Все-таки целостность народа какая-то должна существовать. У народа должна быть единое мнение. А уже политики должны делать выводы для себя, исходя из мнения народа. Конечно, повинні зробити які уроки, але перш за все треба розуміти, що перш чим почати щось, треба вельми добре подумати, що буде потім. Бо з України тепер ми бачимо, що не всі розуміють, з чого все почалося, але до цієї пори нічого, ніякі висновки, нічого не зроблено. Спадар Олег, вы хотели выказаться и одразу... Я хотел додать, что на самой справе, коли буде напад Росії, то треба змагатися. І, наприклад, коли Ірак напав на Кувейт, кувейтська армія воювала ровно півгодини. Но це потім дало незалежність Кувейту. Тут я цілком згоден. Я по поводу того, що ми бачили. Ви ведаєте, я не перший раз бачу ось такі опитання. Лічу, що вони абсолютно непродуктивні і пусті. Вони просто показують, наколькі люди глядять русське телебачення. І більше нічого. Але це так само реально, у 30-ті годи, коли голосували цілими цехами, заводами смерть врагам народу, смерть троцкістам і так далі. Це масова психологія, яка маніпулюється. Це реальне життя, це реальні люди, які так, это реально люди, які зманіпулювані, послухайте. Вони зманіпулювані русским телебаченням. Это люди зашорені. Вони не знають реаль потім, вони не аналізують, вони беруть те, що вони бачили у телебаченні. А глядять вони тільки одно телебачення, російське. Ось, тому це тільки ілюстрування вот того, як діюча пропаганда. Так, менавіта, і зараз ми переходимо до чергового питання у той ситуації, як себе повинна туди поводити еліта, бо я розумію, що супроць російських СМІ, гэтай пропаганди, што можна супрацьпаставіць? Натуральна, незалежныя СМІ, але таксама эліту. У якой сітуацыі, што яна мае рабіць? Эліта павінна рабіць у інтарэсах дзяржавы павінна. Это значыць, што калі пачнецца, оно пачнецца, так ці інакш, можа быць у наступным годзе, таму што ў наступным годзе выбары будуць. Могуць скарыстаць гэта. Хаця я сумняваюся, тут пакуль што Лукашенко ім выгадны і патрэбны. Вот. Это ідзе чыста такая хваля. Але з другого боку, ім вельмі трэба замацаваць сваю палітыку на Ўкраіне менавіта поспехам на Беларусі і проста паставіць Захад на калені. Захад нічого не зробіць. Нават каб яны кінулі бомбу дзе-небудзь на Таллін ці што, Захад нічога б не зрабіў бы. Атамную прытым. До речі, нема законодавства по ўжыванні тактычнай ядерной зброі. Дакладна. Но можете ўжываць, вы нічого не зробіце. Это пробелы цэлыя ў міжнародным законодаўстве, тому што Захад разброіўся у літаральным сэнсе. Европа, скажем, она не здольна нічого супрацьпаставіць зараз. У іх нема армій. Ну, добре, ви кажете, так то, що повинна бути, коли, не дай Боже, буде вот эта вот агресія з боку Росії. Але сьогодні що робити? Каб працювати з гэтымі людьми, яких ми бачимо на екрані, яких, ви кажете, може тільки національна еліта. Росіяни, наприклад, виходять, хай би там не було 20-30 тисяч, вийшли на антивоєнний мітинг, марш, який підтримали Україну. То в Росії, де це справді значно злочинство, скажімо так. Це наша мова. 25 годин у сутки розмовляти по-білоруську. И все. Потому что чему супраць мовы уже 300 год ведется война. И с боку Польши, и с боку России. Потому что за этому русскому свету мы можем сопоставить нашу белорусскую ментальность. А когда мы будем белорусами, не важно, что у нас оккупация. Мы под оккупацией были шмат, мы выжили. Выживем и после этой оккупации, когда мы будем белорусами. Тому мова, культура самое главное. Як литовцы. Ну, вошли они в Советский Союз и вышли. Намного мощнейшие и больше. Из Вильни разом, с Клайпедой вышли. Вот значит, вот огульная постановка питания, что, Олег, абсолютно правильная. Потому что, видите, Гитлер поставил на Лебенсраум, так? Это была одна политика, завоевание территории и так далее. Не звертали уваги на мовы там и все. Самое великое отраджение белорусской мовной было при немецкой оккупации. Да? Так. У них была совсем другая политика. І гэта потым нічога б не значыла. Што у рускіх цяпер? У іх заваяванне свету там, дзе гучыць руская мова. Яны зрабілі канцэпцыю. Там, дзе гучыць руская мова, яны могуць увесці свае войскі для абароны іхных інтарэсаў. Неважно, гэта беларусы, нават эстонцаў расійская мова. Рускаязычнае население. Вот, рускаязычнае население. І таму
Паглядзіце, што адбываецца. На Украіне парадыгма, якая была захопа Украіны. Тая ж самая ўнутраная акупацыя на Украіне, што і ў нас. Але ў іх тактыка, у рускіх, была такая. Коррупция, стварэнне олигархаў, каб прагніў увесь апарат, разброенне арміі, што дае гэтая парадыгма? Гэтая парадыгма дае таго, што грамадства разваливаецца. Это значыць федералізацыя Украіны. Па кавалках яе разваліць і забраць. У нас оккупация внутренняя, улада вся захоплена прорусскими, так, яны проводят русскую политику, але людям есть что есть, яны могут працаваць, могут ехать, тут особливо не тиснуть, але вы маете там, можете трымаць страуса, там усё, неким бизнесом займаться, але вы русские, вы не люди, у вас нема своей культуры, у меня свои мовы, почаліся с 44-го года ваша незалежность. Доказывал нам, что мы такие самые русские, что так. Вот, вы это падтрымліваеце, але гэта вайна страшнейшая, чым на Украіне, бо на Украіне знішчэнне дзяржавы, іхная парадыгма, на Беларусі знішчэнне нацыі. І мова ёсць важнейшы сродак гэтай вайны і ў рускіх, і ў нас. Але гэта доўгатэрміновая, я разумею, праца і перспектыва, таму што адзін дзень усе па-беларуску не гавораць. Я вам гісторык. Вот голландцы за сваю незалежнасць Іспаніі воевалі 150 гадоў. Война с Испанией. 150 годов, яны и выиграли. Испания буйнейшая империя. Яны хотели, разумеется. А сегодня, когда размаўляешь с белорусами, яны кажуць про то, что там лепшие пенсии, вышэйшие пенсии, вышэйшие заробки. Адказ повинен быть на пытанне. Ты задал пытанне, и Олег правильно сказал. Теоретичное пытанне так. Мова ихняя головная зброя оккупации, так? А наша мова головная обороны, так само. Вот. Але гэта, як кажуць, пытанне стратегічнае. А ты задаваў ще пытанне конкретное, что рабіць. Так вот, я-то и пишу, и говорю, и постоянно, что эта война на 99% непозбежная. Ці она будет идти шляхом этих зеленых человечков, ці захопу улады. Повинно быть збройное сопротивление. Треба рыхтоваться. Белорусы, якія думают за свою нацию, за будущее, вы повинны быть готовы до войны. Вы збирайте зброю. Але где брать? Красть, я не ведаю, бо это все не криминальное злочинство. Ну, я тут не могу сказать, где збирать зброю элементарно достать. Конечно, треба иметь гроши теперь, але им можно достать. И можно. Я не могу робить такие парады с телеэкрана. С паляўнічымі стрельбами супрацьградов. Но, слухайте, Кавказ увесь рыхтуецца зараз до войны. Идут великие потоки зброи, яны накопливают зброю. У них есть гроши, все. Кавказ полыхне пасля Украины. Это... Апошняе пытанне яшчэ менавіта пра гэту вайну, бо все ж таки для нашага народу важнае пытанне, бо яны як бы пацыфісты па натуры сваёй. Увогуле удасца пазбегнуць некага вялікага канфлікту, якім чынам гэта ўдалося пазбегнуць? У якіх умовах? Пакуль што ситуация не показывает, что можно пазбегнуть, потому что мы не можем так глубоко уплывать на падзеі, каб іх пераламаць. Падзеі робяць Россия, як самый актыўны, і Захад. Вот. Але мы павінны быць гатовыя да таго, каб аказаць супраціўленне. Гэта вельмі важна. Як не будзе супраціўлення, значыць будзе аншлюз па волі народа. Нават кадры зробяць, шапкі будуць уверх пакідаць ад радасці. Это будзе аўстрыйскі варыянт. Калі будзе супраціўленне, гэтага не будзе. Будзе сарвана уся, як кажуць, іхная кампанія. Вот гэта неабходна. За свабоду, за незалежнасць трэба змагацца. Мы здабылі незалежнасць в 91-м годзе, дзякуй Богу, мірна, не загінуў ні адзін чалавек. Нам удалося. Мы выкарысталі той час, усё. Але за свабоду трэба змагацца, калі яна ў небяспецы. І трэба разумець, што паміраюць за свабоду, гэта натуральна з'ява. Не можа быць свабода вот так лёгка вот узяць і ўсё. Удалося, і вынік які не даражым ёй. Но я тут могу трошку сказать, что мы зараз у стане нашей Беларуси паўтарыць 91 год. Для гэтага выросла новае пакаленне, моладзь. Па-другое, нам надо наладзіць грамадскі дыялог паміж рознымі структурамі з прадстаўнікамі той улады, іх, дарэчы, прадстаўнікоў улады 150 000. І калі гэты грамадскі дыялог мы зробім і пакажам расейцам, што калі вы прыйдзеце, за зброю возьмецца і старшыня райкома, і амапавец, яны к нам могуць і не пайсці. Таму наша задача сканцэнтраваць грамадства, паказаць всяму свету, што мы будзем біцца, калі к нам прыйдуць. І можа не прыйдуць. Дзякуй вялікі, шановныя госці. Я нагадаю нашым гледачам, што сёння нашымі гостьмі былі лідар Беларускага народнага фронту Зенон Пазняк і старшыня таварыства беларускай мовы Олег Трусаў, а мы гутарылі пра высновы
падзеі ва ўкраіне для Беларусі і пра тое, што павінны рабіць беларусы ў гэтай расійска-украінскай вайне, але кажу, не толькі расійска-украінскай. Дзякуй вялікі за ваш удзел і ўбачымся мы праз тыдзень на Белсаце. Зноў глядзіце 2 на 2.